Повтор трансляции урочистости областного фестивалю кірмашу працівників вёски Дажинки 2016 покаже телеканал «Беларусь 4 Могилёв». Практично два дні здымачныя групы областного телебачання працавалі у Мстіслаўлі, каб перадаць гледачу картинку і атмосферу свята. Делегацыі пераможцаў хлебаробаў прыехалі з усіх районаў Могилёўскай вобласці, іх ушановалі на галоўнай плошчы горада. Каравай рэгіёна сёлета перавысіў 1 мільён тонн зерня. На уборцы было задзейнічана больш за 1300 экіпажаў камбайнераў. У выніку спаборніцтва ў паўборцы лідарам стаў Шклоўскі раён, другое месца ў Круглянскага раёна, трэця ў Мстіслаўскага. Усе падрабязнасці дажынак 2016 глядзіце 2 кастрычніка на «Беларусь 4 Магілёў». Пачатак трансляцыі ў 14:25.